Толькі 2 разы ён бываў у Беларусі. Родную мову вучыў па кнігах, а рукапісы яго пыліліся ў архіве нашай Нівы. І тым не менш Максім Богданович стаў паэтам, класікам беларускай літаратуры. Маці яго, Марыя Мякота, пазнаёмілася з будучым мужам яшчэ за школьнай партай. Адам Богданович быў настаўнікам. Маладзёны жылі ў Мінску, у кватэры на Траецкай гары, дзе цяпер вуліца Богдановича. Тут 9 снежня 1891 года і нарадзіўся Максім. Ад маці ён успадчыніў характар і паэтычны дар. Адам Ягорович згадваў, па складзе свайго характару, мяккага і жаноцкага, па весялосці свайго нораву, жвавасці, спагадлівасці і ўражанню, усяго больш нагадваў сваю маці, асабліва ў дзяцінстве. Згаданая жвавасць была часам небяспечнай. У 6 гадоў Максім неўдала ўпаў і ледзьве не адкусіў кавалак языка, але ўратавала аперацыя. Гарэзлівы хлопчык не слухаў выкладчыкаў і пастаянна спазняўся на ўрокі. Але гэта яшчэ што. У 4 класе Максім выявіў свае рэвалюцыйныя погляды, а ў 14 гадоў, вы толькі ўявіце сабе, стварыў патаемны гурток анархістаў. У хуткім часе улады сталі падазраваць Максіма ў тэрарызме. Усё таму, што ягоны сябра ўзарваў лесвіцу ў гімназіі. За кепскія паводзіны, а больш за ўдзел у мітынгах, Максім Богданович атрымаў атэстат нядобранадзейнага вучня. Маці Максіма рана памерла ад сухотаў. Хлопчыку было 4 гады. Выхаваннем дзяцей займаўся бацька. У лісце да сябра Максім Богданович так і напіша: «Мяне выхоўваў бацька. Неяк я паказваў вам яго бібліятэку. Мы з дзяцінства праходзілі гэтую сусветную школу». Смерцю маці сямейная трагедыя Максіма не завершыцца. Усё жыццё між ім і бацькам існавала непаразуменне, нават адчужанасць. Адам Ягорович не прымаў захаплення сына мужыцкім дыялектам. Сын не прымаў новыя бацькавы шлюбы і стаўленне да жанчын. І ў выніку, калі паўстаў выбар, каму ехаць вучыцца ў Піцер, бацька прафінансаваў здольнага да матэматыкі Льва. Максім застаўся дома. Не самы просты быў шлях Богдановича ў літаратуру. На пачатку 20-го стагоддзя газета «Наша Ніва», якая выдавалася ў Вільні, была цэнтрам культурнага жыцця. Сюды слалі лісты і сяляне, і творчая інтэлігенцыя. Сярод апошніх быў малады паэт Богданович. Вершы яго сустрэлі словамі «дэкадэншчына», і гэта не для народа. І як добра, што малады крытык Сяргей Палуян убачыў закінуты рукапіс з вершамі ды выказаў сваё абурэнне высокай рэдакцыі. Падтрымалі яго Вацлаў Ластоўскі і Янка Купала. За пачатак літаратурнай дзейнасці Максіма Богдановича лічыцца надрукаванае ў Ніве апавяданне «Музыка». На той момант Максіму было 15 гадоў. Урэшце рэшт, юны творца стаў пастаянным аўтарам газеты. «Наша Ніва» друкуе першыя лірычныя вершы Богдановича «Над магілай», «Прыйдзе вясна», «На чужыне». Таксама друкуе верш «Краю мой родны, як выкліты Богам», дзе ўпершыню прагучала тэма нацыянальнага адраджэння беларусаў. Акром таго, Максім Богданович займаўся перакладамі з Генрыха Гейне, Поля Верлена, Фрыдрыха Шылера, Авідзія і Гарацыя. У 17 гадоў Максім зразумеў, як і маці, ён хворы на сухоты. Ён выязджае на лячэнне ў Крым. Трэба сказаць, Максіму давялося немало паездзіць. Следам за бацькам сям'я выехала з Мінску ў Гародню, потым у Ніжні Новгород, яшчэ пазней у Яраслаўль. Тут Максім скончыць мясцовую гімназію і ў 1911 годзе выправіцца ў віленскае падарожжа. Нарэшце ён знаёміцца асабіста з калегамі з нашай Нівы. Наведвае прыватны музей братоў Луцкевічаў з калекцыямі рарытэтаў. Пад уражаннем ад іх Богданович напісаў славуты верш «Слуцкія ткачыхі». Браты Луцкевічы запрасілі Максіма на хутар Ракуцёўшчына, які тады належаў іх дзядзьку Лычкоўскаму. Улетку Максім скарыстаўся запрашэннем і за 2 месяцы адпачынку напісаў цыкл вершаў «Старая Беларусь».
многія творы з цыкла «Места» і з цыкла з беларускіх матываў. Па вяртанні ў Яраслаўль супрацоўнічае з газетай «Голас», але самае галоўнае піша вершаваныя апавяданні «У вёсцы» і «Вераніка», дзе захапляецца жанчынай, услаўляе мацярынства. Раманс, шырока вядомы як «Зорка Венера», таксама напісаны ў яраслаўскі перыяд. Як згадваў Вацлаў Ластоўскі, Максім Богданович даслаў у рэдакцыю нашай Нівы рукапіс з просьбай выдаць яго асобнай кнігай пад назвай «Выбраныя вершы». Толькі праз паўгады знайшліся сродкі на кнігу. Дапамагла ў тым ліку княгіня Магдалена Радзівіл. Назва «Вянок» з'явілася пасля трагічнай смерці Сергея Палуяна. Кніга стала метафарычным вянком на яго магілу. Першую рэцэнзію на «Вянок» напісаў Антон Луцкевіч. Ён назваў Богдановича песняром красы. На сёння вядомыя 24 экземпляры «Вянка», 4 з іх цяпер у Мінскім музеі паэта. Летам 1916 года Максім Богданович вярнуўся на радзіму, у Мінск. Ён жыў на кватэры Змітрака Бядулі, у доме, вядомым як беларуская хатка. Тут збіраўся квет інтэлігенцыі, грамадскія актывісты. Паэт таксама не сядзеў на месцы, выязджаў у прытулкі для дзяцей бежанцаў, каб на ўласныя вочы пабачыць, як жывуць сіроты. У Мінску Максім Богданович напісаў верш «Пагоня», адзін з самых тэмпераментных твораў. Па згадках Аркадзя Смоліча, верш гэты быў упершыню агучаны ў беларускай хатцы. А тым часам здароўе Максіма пагаршалася. Сябры знайшлі грошы, каб зноў выправіць яго на лячэнне ў Крым. Максім жыў у Ялце, працаваў над беларускім букваром. Ён вельмі хацеў дзяцей, але не спраўдзілася. Каханне не складвалася для яго. Ганна Какуева, першая муза, засталася толькі музай. Часам ён вёў перапіску з дзяўчынамі, але з гэтага таксама нічога не выйшла. Апошняй жанчынай Максіма была Клава Салтыкова, з якой ён пазнаёміўся ў Крыме. Гэта была сапраўдная жарсць. Праўда, жанчына была замужняя. Лячэнне не дапамагала паэту. 28 траўня 1917 года, у 25 гадоў, Максім Богданович памірае. На крэсле ля самага ложка паэта засталася ляжаць кніга, той самы «Вянок». На ім было надпісанае 4радкоўе. «У краіне светлай, дзе я ўміраю, у белым доме, ля сіняй бухты, я не самотны, я кнігу маю, з друкарні пана Марціна Кухты».